Божае нараджэнне – адно з самых вялікіх і значных святаў у жыцці верніка. У гэтыя святочныя дні мы ўспамінаем нараджэнне Божага Сына. Езус захацеў прыйсці ў гэты свет у вобразе маленькага дзіцяці. Такім чынам Бог падкрэслівае, што нішто ў сусвеце для яго так не важна, як чалавек і яго збаўленне. Неабходна нам усім хрысціянам звярнуць свой позірк, дзе сёння радзіцца Христос, валадар супакою, і прасіць менавіта яго аб гэтым супакою. Супакою для нашых сэрцаў, супакою для нашых сем'яў і супакою для ўсяго свету. Незадоўга да калядных святаў біскуп віцебскі Уладзіслаў Блін правёў святочную прэс-канферэнцыю для журналістаў. Падчас яе пастыр дыяцэзіі павіншаваў католікаў і ўсіх людзей добрай волі з Божым нараджэннем. Шчаслівыя вочы вашыя таму, што бачаць, і вушы вашыя таму, што чуюць. Jezus пасіліўся між намі. Кожнага Ён обнимает своей любовью, показывает шлях и укрепляет надею. Маленький Иисус хочет нас вести праз життя. Тому ночь Божого народження дає нам змysł człowieczego losu. Boże Narodzenie daje nam tak samo początek nowego życia. Na każdy dzień drogi przez ten świat niechaj Bóg was błogosławia w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Свята Божага нараджэння не толькі рэлігійнае свята. Яно настолькі ўвайшло ў гісторыю і традыцыю еўрапейскіх народаў, што нават нерэлігійны чалавек прагне ў гэты дзень прабываць у атмасферы любові, дабрыні і супакою. Таму касцёл з нагоды калядаў не толькі збірае вернікаў каля алтара, але і праводзіць дабрачынныя акцыі, памагаючы пакінутым і самотным людзям. Мы в стороне не можем находиться, когда есть люди, которые нуждаются в помощи. Это и дети, и старики, и инвалиды, и все те, кто оказался в трудной жизненной ситуации. На протяжении года Каритас оказывает эту помощь, конечно же, в меру своей возможности. Ну а если брать Рождество, то, конечно же, хочется, чтобы этот праздник был для всех и значимым, который бы запомнился. Поэтому, естественно, готовятся и концерты, и подарки для всех, чтобы праздник пришел для всех. Падчас прэс-канферэнцыі біскуп Уладзіслаў Блін уручыў журналісцкія пасведчанні супрацоўнікам рэдакцыі газеты «Каталіцкі веснік». Адметна, што якраз у снежні запрацаваў сайт гэтай газеты, пра што і распавёў больш падрабязна рэдактар выдання ксёндз Віктар Місевіч. Мы бачым, што ў сённяшнім свеце інтэрнэт набірае вельмі вялікую папулярнасць, асабліва сярод моладзі. Мы выдаем папяровую газету, перш за ўсё арыентавана на сярэдняе пакаленне і для старэйшых людзей. Але аднак мы бачым, што сацыяльныя сеткі імкліва развіваюцца. І вось папа Бенедыкт XVI мае ўжо цяпер свой аккаунт у Твітары. Недавно быў створаны і вялікай папулярнасцю карыстаецца. Многа карыстальнікаў, людзі чакаюць ягонага слова. І вядома, што мы ў нашай віцебскай дыяцэзіі стараемся таксама не адставаць. І вось мы падумалі і стварылі электронную версію нашай газеты. Адрес электронны гэта catholicnews.by. На гэтым сайце мы змяшчаем інфармацыю пра жыццё нашай дыяцэзіі віцебскай, змяшчаем аналітычныя артыкулы. У нас ёсць аўтары сярод вернікаў, сярод духавенства. Мы змяшчаем аўдыоінфармацыю, пропаведзі. Я асабіста таксама, калі выходжу на амбону, звяртаюся да сваіх парафіянаў, уключаю дыктафон і записываю сваю пропаведзь. І пазней гэта літаральна пару хвілін, і ўжо ў інтэрнэце людзі могуць слухаць. Вось такім чынам і праз інтэрнэт мы стараемся расказваць пра Евангелие, якое вельмі рэальнае, нават у віртуальным свеце. Свята Божага нараджэння збірае вакол сябе ўсіх людзей добрай волі. Каб павіншаваць біскупа Уладзіслава і ў яго асобе ўсіх католікаў Віцебшчыны, катэдральны касцёл наведаў губернатар Віцебскай вобласці Александр Николаевич Косінец. Старшыня аблвыканкама падзякаваў святарам і вернікам
за сацыяльнае служэнне касцёла. Церква і дзяржава маюць агульную мэту, каб узрадзіць духоўнасць, каб быў мір, каб працвітала і квітнела наша краіна. Таму дзякую вам і ўсім вернікам, католікам, яшчэ раз віншую іх са святам. Няхай будзе добро ў іх доме, у іх хаце, няхай збываюцца ўсе іх мары. Шчасця вам! Само свята Божага нараджэння традыцыйна святкуецца сярод блізкіх і родных. За вігілійным сталом усе віншуюць адно аднаго, дзеляцца аплаткам, сімвалам еднасці і братэрства і пазней прымаюць удзел у святочнай літургіі. Начную імшу пастэрку ў віцебскай катэдры адправіў біскуп Уладзіслаў Блін. Ён звярнуўся да сабраных вернікаў і заахвоціў прыняць у сваё жыццё Бога, які сваім нараджэннем прыносіць святло і супакой. Во время Рождества все мы спыняемся, мы хотим по-другому дышать. И чувствуем, что мы должны готовиться на встречу с Богом, где мы будем потом жить вечно. З нагоды калядных святаў святочныя набажэнствы і сустрэчы прайшлі ва ўсіх касцёлах Віцебшчыны. Біскуп Уладзіслаў Блін наведаў каляднае спатканне ў Глыбокім, якое прайшло ў мясцовым доме культуры. Глыбоцкія парафіяне падрыхтавалі святочную праграму для дзетак. Маленькія вернікі пад кіраўніцтвам сястры Ганны Тарасёнак прадставілі батлейку, інсцэніроўку пра Божае нараджэнне. Самаму малодшаму ўдзельніку было толькі 3 гады. Другая частка святочнай праграмы складалася з вершаў і спеваў моладзевага гурта пад кіраўніцтвам сястры Тацяны Данч і розных забаўляльных гульняў, якія праводзілі валанцёры парафіяльнага Карытас, апранутыя ў касцюмы казачных персанажаў. Спецыяльна на свята прыбыў і святы Мікалай, які шчодра адорваў дзяцей падарункамі. Цукерки, шоколадки. Ну і тыя, хто прыйшоў сягоння, вядома, усе атрымаюць падарунак. Кожны, хто прыйшоў у сённяшні дзень. Езус Христос прыносіць радасць і супакой. Чалавек павінен прыняць Христа не толькі як Бога, але як свайго сябру, свайго збаўцу і той, который умее слухаць, умее прабачаць, умеець любіць. Да нашых дзён дайшла традыцыя запрашаць святога Мікалая, які прыносіць падарункі дзецям. Але ў Глыбокім прэзенты атрымалі таксама і дарослыя. Свята Божага нараджэння для ўсіх людзей азначае радасць і супакой. Вельмі радасна, што ў гэты дзень людзі збіраюцца разам і віншуюць адно аднаго. Няхай споўняцца ўсе нашыя ўзаемныя пажаданні і мары. Няхай выконваецца воля Божага Сына, які прыйшоў да кожнага з нас і кожнага хоча зрабіць шчаслівым.